прывітанне, сябры. Беларусы з вялікай павагай ставяцца да памяці сваіх продкаў. Канешне, адбываюцца адзінкавыя выпадкі, калі нашчадкі не дбаюць пра захаванне памяці пра сваіх прашараў, але ўсё ж радуе, што зараз усё больш і больш людзей займаецца вывучэннем свайго радаводу. І ўсім вядома, што адно з самых галоўных сямейных хатніх святаў звязана з продкамі. Вы ўжо здагадаліся, напэўна, што гэта свята дзяды. Дзядамі ў нас называюць не толькі сваякоў, а абагульнена называюць і душы продкаў. Суадносна і памінальныя дні называюцца ў нас таксама дзядамі. Безумоўна, за хвіліну не раскажаш пра такое важнае і вялікае свята. Але я хачу пазнаёміць вас з некалькімі словамі, якія, магчыма, не кожны ведае. Напрыклад, канон ці канун – гэта, звычайна, мучныя каржы, з якіх пачыналася памінальная трапеза. А яшчэ да ўсім вядомай куцці, каб яна была смачнейшай, дадавалі ваду з разведзенай у ёй мёдам, і называлася гэтая вада з мёдам сыта. Вядома, не абыходзілася на стале і без хлеба. Вось гарачы пшанічны хлеб называюць паляніца, і ні ў якім разе яго не рэзалі ножом, а толькі ламалі рукамі. А гарачай парай ад гэтага хлеба, ад паляніцы, чыставалі душы продкаў. Сябры, дбайце пра памяць сваіх продкаў і распавядайце пра іх сваім дзецям і блізкім. До сустрэчы, усяго добрага!